3 траўня 1823 а 8 гадзіне раніцы пачаліся заняткі ў Віленскім універсітэце. У адным з класаў настаўнік рускай мовы Астроўскі збіраўся чытаць лекцыю. Ён увайшоў разам са сваімі студэнтамі ў аўдыторыю і ўбачыў на дошцы надпіс мелам. «Віват Канстытуцыя 3 траўня». Яшчэ «О, якія мілыя для нас усіх успаміны, суайчыннікі». Ніжэй дробнымі літарамі было прыпісана, але няма каму пра гэта ўспомніць. Астроўскі паспяшаўся да намесніка дырэктара універсітэта Жылінскага. Той з'явіўся ў клас і зрабіў строгую вымову ўсім прысутным. Пазней, паводле яго загаду, сталі дапытваць тых, хто бачыў таго, хто пісаў гэтыя крамольныя словы. Як высветлілася, падчас лекцыі па гісторыі адзін са студэнтаў, Міхаіл Плятэр, усклікнуў: «Сёння дзень Канстытуцыі, 3 траўня». Падышоўшы да дошкі, ён напісаў: «Віват Канстытуцыя, які салодкі ўспамін для нас». Тады студэнт Ян Чаховіч устаў з месца і падпісаў палякаў, але студэнт Юзеф Кулакоўскі выправіў надпіс на суайчыннікі па парадзе Бенедзікта Касцелаўскага. Урэшце, калі лекцыя скончылася, студэнт Кулакоўскі прапісаў дробнымі літарамі, але няма каму пра гэта ўспомніць. Такім чынам, высветліўшы, хто быў вінаваты ў злачынстве, улада універсітэта вынесла свой прысуд – арыштаваць 4 студэнтаў і пасадзіць іх на хлеб і ваду на 5 дзён. Пасля гэтага дэпеша аб тым, што адбылося, адправілася вялікаму князю Канстанціну і ў Пецярбург імператару Александру I. Віленскі універсітэт яшчэ з канца 16 стагоддзя стаў інтэлектуальнай апорай для шляхецкай моладзі. Там выкладаліся ўсе асноўныя навукі, працавалі даволі дасведчаныя прафесары, якія атрымалі еўрапейскую адукацыю. Універсітэт заўсёды знаходзіўся ў самым цэнтры гістарычных падзей і адыгрываў у іх сваю ролю. Асабліва ўзрасло яго значэнне ў пачатку 19 стагоддзя, калі ён стаў вучэбным і адміністрацыйным цэнтрам Віленскай навучальнай акругі. Увосені 1817 два студэнты універсітэта, якія ўжо рабілі свае першыя пробы пяра на літаратурнай ніве, надумалі заснаваць таемнае студэнцкае таварыства, каб аб'яднаць найбольш блізкіх сяброў па вучобе, што захапляліся літаратурай, філасофіяй і іншымі навукамі. Гэтымі студэнтамі былі Адам Міцкевіч з Наваградка і Тамарзан з-пад Маладзечна. Таемныя таварыства не былі на тэрыторыі Расійскай імперыі чымсьці новым, але пасля Вялікай французскай рэвалюцыі і ваенных кампаній Напалеона імператарскае асяроддзе пачало пільнаваць усе таемныя арганізацыі. Асабліва сачылі за тэрыторыямі недобранадзейных губерняў. Познім восеньскім вечарам 1 кастрычніка 1817 у невялікай гасцёўні сабраліся 6 студэнтаў, якія былі блізкімі сябрамі. Гэта было першае паседжанне таемнага таварыства філаматаў. Назва для таемнага таварыства была абрана невыпадкова. У той час у Віленскім універсітэце выкладаў прафесар, славуты гісторык і грамадскі дзеяч Іахім Лялевель. Яшчэ быўшы студэнтам, прафесар арганізаваў ва ўніверсітэце навуковае таварыства, якое потым атрымала назву філаматычнае. Таварыства з гэтай назвай дзейнічала ў Францыі на папярэдадні і ў час Вялікай французскай рэвалюцыі. Было вырашана, што ў арганізацыю будуць прымацца выключна надзейныя і правераныя сябры па вучобе. Абавязковай была рэкамендацыя аднаго з удзельнікаў згуртавання. Новы супольнік таварыства даваў клятву, што будзе выконваць усе абавязкі, ускладзеныя на яго статутам. Каб не памыліцца ў падборы новых сяброў і мець большую ўпэўненасць у іх надзейнасці, філаматы пастанавілі ўвесці пераходны крок да ўступлення ў іх сям'ю. Навічкі залічваліся на колькі месяцаў у члены-карэспандэнты
якія хоць і мелі права прымаць удзел у навуковых пасяджэннях таварыства нароўні з усімі філаматамі, але не маглі пакуль што выбірацца на пасады. У выніку такіх абмежаванняў таварыства расло не хутка, але шэрагі сяброў былі папоўнены будучымі выдатнымі грамадскімі дзеячамі, сярод якіх былі Францыск Малеўскі, Адам Міцкевіч, Тамаш Зан, Ян Чачот, Ігнат Дамейка і іншыя. У першую чаргу згуртаванне ставіла перад сабой мэту павышэння ўзроўня адукацыі сярод студэнтаў Віленскага універсітэта, але пазней мэта трансфармавалася. Ужо ў новым, прынятым у 1818 годзе статуце, яны ставілі перад сабой больш шырокія задачы. Цяпер таварыства павінна было садзейнічаць па меры магчымасці усеагульнай асвеце. Згодна з допытамі, якія былі пададзены пазней у дакументах імператару Александру, філаматы жадалі палепшыць дабрабыт суайчыннікаў на тэрыторыі Віленскай навучальна-адміністрацыйнай акругі. Сёння гэта ўся тэрыторыя сучаснай Беларусі, частка Украіны і Літвы. Філаматы ставілі перад сабой мэту выкладання розных гуманітарных і прыкладных навук, гандлю і земляробства з мэтай развіцця грамадска-сацыяльнага жыцця сярэдняга класа. Маленькая сетка таемнага таварыства пусціла свае карані ў Віцебску, Полацку і Свіслачы. Для пашырэння сваіх ідэй філаматы з самага пачатку дзейнасці сур'ёзна думалі аб стварэнні ўласнага перыядычнага выдання, на першым часе штогодніка, у якім яны змяшчалі б свае навуковыя працы і літаратурныя творы. Яны нават прыдумалі назву свайму штогодніку – «Геба». Спецыяльна для Гебы свае творы напісалі тады ўжо славутыя паэты Адам Міцкевіч, Тамаш Зан, Ян Чачот і Ануфрый Петрашкевіч. Нягледзячы на канспіратыўнасць згуртавання, філаматы ў сваёй дзейнасці не замыкаліся. Паставіўшы перад сабой вялікія задачы асветы народа, яны імкнуліся супрацоўнічаць з іншымі апазіцыйнымі ўладам арганізацыямі. Дзеля гэтага звязваліся з шубраўцамі, масонамі, з віленскім згуртаваннем польскага патрыятычнага таварыства, але нікому не дазвалялі ўмешвацца ў свае справы, праводзячы самастойную палітыку. Філаматы завязвалі кантакты і з дзекабрыстамі, прадстаўнікамі паўночнага таварыства. Яны вялі перагаворы наконт развіцця сваіх сувязяў з дзекабрыстам Александрам Бястужавым. Разумеючы, што згуртаванне неабходна пашыраць, Адам Міцкевіч пачаў настойваць на тым, каб стварыць новае таварыства. У 1819 годзе было ўтворана першае адгалінаванне таварыства філаматаў – Саюз сяброў, у які за год уступіла 30 студэнтаў Віленскага універсітэта. Філаматы спрабавалі ствараць і іншыя прадстаўнічыя арганізацыі, напрыклад, Саюз маладых адвакатаў ці Саюз айчынных натуралістаў і іншыя. Увесну 1820 года Тамаш Зан, кандыдат філасофскіх навук, наведаў рэктара Віленскага універсітэта Малеўскага з мэтай атрымаць дазвол для сябе і 40 студэнтаў выходзіць на прагулкі за межы горада. Для гэтага Тамаш Зан склаў збор правілаў аб паводзінах для студэнтаў з 15 пунктаў. Прачытаўшы іх, рэктар Малеўскі ухваліў дазвол. У 7 і 8 пунктах гэтых правілаў былі напісаныя крамольныя рэчы. Так, у 7 пункце Тамаш Зан пісаў студэнтам: «Калі адчуеш прыхільнасць да айчыннай зямлі, то можаш быць упэўнены, што зрабіў вялікі крок на шляху удасканалення свайго сэрца». У 8 пункце Зан пісаў: «Прыхільнасць да айчыннай зямлі складаецца ў тым, каб жадаць дабра суайчыннікам сваім кожнага стану і цэлага народа наогул, захоўваць карысныя звычаі сваіх бацькоў, любіць родную мову і ёй навучацца, мець у памяці доблесць і подзвігі продкаў і пераймаць іх па меры сваіх сіл». Першая сустрэча адбылася за Вільняй 6 траўня 1820 -го. Згуртаванне студэнтаў, якія ўдзельнічалі ў прагулцы, выйшла на досведку
за мяжу горада. Там яны ў першую чаргу прачыталі правілы, потым падзяліліся на групы па навуках. У сваіх групах яны чыталі вершы, прозу, спявалі і гулялі ў мяч. Пасля гэтага снедалі белым хлебам і малаком, папярэдне сабраўшы на гэта грошы. Гэтыя студэнты пасля назавуць сябе прамяністымі, ад слова «прамень». Лічыцца, што гэтую назву даў сам Зан, які пераважна займаўся прыкладнымі навукамі і тэорыю праламлення сонечных прамянёў тлумачыў асаблівым чынам. Сэнс прамяністасці ён растлумачваў так. Кожны добразычлівы, высокай маралі чалавек выпраменьвае святло і тым самым дабратворна ўплывае на іншых. Інакш кажучы, таварыства прамяністых – гэта згуртаванне тых, хто імкнуўся быць высокамаральным, духоўна багатым чалавекам. Пра новую арганізацыю гаварылі ўсе студэнты універсітэта. Згуртаванне вельмі хутка пашыралася. Праз колькі часу Ян Чашот пісаў Міцкевічу: «Ужо ў нас каля 150 прамяністых, а на мінулай сходцы было недзе каля 120. Нездарма ж цяпер на лекцыі фізікі ціха, як у вуха. Найгоршыя свавольнікі, нават на лекцыях прафесара, з якога можна пасмяяцца, сядзяць, як быццам іх і няма. У касцёле усе паводзяць сябе сціпла. Такі вось вялікі ўплыў некалькіх на непараўнальна большую масу людзей, так бярэцца ўсім добры прыклад. Рэктар бязмежна рады з прамяністасці. Тамаш быў у яго, расказваў яму пра мэты прамяністых, ласкава прыняты, атрымаў запэўненні ў спрыянні нам. І ўсё ж масавасць згуртавання напалохала універсітэцкія ўлады. Баючыся трапіць у няміласць да расійскіх улад, рэктар Малеўскі загадаў распусціць таварыства. Ён выклікаў да сябе Зана, адабраў дазвол на прагулкі і забараніў збірацца студэнтам. Філаматы, падначаліўшыся рэктарскаму загаду, усё ж вырашылі ўзнавіць згуртаванне, зрабіўшы яго таемным і памяняўшы назву. Такім чынам, таварыства прамяністых ператварылася пасля роспуску ў таемнае таварыства філарэтаў. Узначаліў яго зноў Тамаш Зан. У новае аб'яднанне залічылі толькі найбольш надзейных. Пашыраючы сваю дзейнасць, таварыства філаматаў імкнулася арганізоўваць філарэцкія філіі на ўсёй тэрыторыі былога Вялікага княства літоўскага, напрыклад, Навагрудку і Шчучыне. Але філаматы сутыкнуліся з вялікімі цяжкасцямі, галоўнай з якіх была канспірацыя. Усё ж аднаму з іх, Міхалу Рукевічу, удалося арганізаваць даволі дзейснае філарэцкага тыпу таварыства ў Беластоку і Свіслачы. Гэтае таварыства аднадушна падтрымалі выступленне дзекабрыстаў на Сенацкай плошчы ў Пецярбургу. Дзякуючы захаваным дадзеным, вядома, што членамі таварыства філарэтаў былі маладыя людзі пераважна ад 17 да 25 гадоў і ў асноўным моладзь з Беларусі. Так, са 135 чалавек з Беларусі Гродзенская, Магілёўская, Віленская, Мінская губерні і Беластоцкая вобласць было 113 чалавек. З каралеўства польскага ўсяго 6, з Украіны, пераважна з Валыні, 16. Тое ж самае можна сказаць і пра таварыства філаматаў, дзе, як заўважыў Луцкі ў кнізе «Таварыства філаматаў» на польскай мове, адзіным не літвінам быў украінец Юзеф Яжоўскі. Вядома, такая шырокая дзейнасць філаматаў і філарэтаў не магла быць незаўважана універсітэцкімі ўладамі. Куратар Віленскай навучальнай акругі князь Адам Чартарыйскі у сакрэтным пісьме рэктару універсітэта Малеўскаму настойліва наказваў не дапускаць студэнцкіх згуртаванняў. Аднак Малеўскі не змог ліквідаваць таемныя згуртаванні студэнтаў, сярод якіх быў і яго сын Францішак. Толькі вясной 1822,
калі ў Вільню павінен быў прыехаць Александр I, прафесар Юзеф Твардоўскі, якому Тамаш Зан прызнаўся пра існаванне таварыства філарэтаў, параіў распусціць яго. Таварыства было часова распушчана, архіў спалены. Ужо праз год будуць напісаны словы на дошцы «Віват Канстытуцыя 3 траўня». Дэпеша дойдзе да вялікага князя Канстанціна, і ён загадае сенатару Міхаілу Новасільцеву заняцца гэтай справай. Пачнуцца масавыя арышты, і перапалоханы ўдзельнік таварыства філарэтаў Ян Янкоўскі выдасць усіх сяброў таемнага таварыства. Першыя ссыланні пачнуцца ў кастрычніку 1824. Сябры таварыства філаматаў і філарэтаў ужо ніколі не змогуць сабрацца разам. Параскіданыя па свеце, яны і ў разлуцы, перапісваючыся паміж сабой, заўсёды будуць адчуваць сябе супольнікамі адной сям'і, застануцца вернымі ёй да канца жыцця.